У Рэчыцы разгарнулася сапраўднае свята. Паглядзець выставу стралковай зброі і памераць ваенную экіпіроўку мог кожны жадаючы. Асаблівую цікавасць прыцягнулі легендарныя танкі Т-34, якія ўдзельнічалі ў парадзе на 9 мая ў Мінску. Танки удалось посмотреть и залезть на танк. Оружие, шлемы. Понравилось. Хочу сказать, что очень приятно видеть такое мероприятие в нашем городе, когда можно увидеть своими глазами ту технику, которая у нас в Минске, к примеру, ездила, увидеть все это вооружение, которым пользовались. Так как эта тема для меня тоже не чужда, у меня есть родственники, которые воевали. Мой прадедушка воевал, потерял ногу, подорвался на мине. Тэма Вялікай Айчыннай вайны нікога не абмінула. Для многіх гэта боль, пра якую ніколі не забыцца. Міхаіл Пырх нарадзіўся ў 1944 годзе. Ён памятае, як адзначалі Дзень перамогі ў далёкія 50-е. Я благодарен, конечно, советскому солдату, который освободил нашу земельку. Мне воевал дедушка, дядя мой. Он пропал без вести, конечно. Жаль, что он не найден, ни могила его. Но мое впечатление такое, как будто я родился в 44 году, родился. И в небе, я помню, День Победы, что это не День Победы для меня было, но небо было услано самолетами. Это правда, это точно, я вам говорю, что полностью все небо в самолет. И даже мне, и вот теперь, в мои 81 год, и то мне все это впечатление не пропало. Аматары падмацавацца змаглі пакаштаваць сапраўдную салдацкую кашу. Рэцэпт самы просты – проса, лук і морква. Такая каша зроблена з любоўю, таму смачна атрымліваецца заўсёды. А для тых, каму падабаецца музыка, змаглі паслухаць выступленне знакамітага ваеннага аркестра. Сёлета Рэчыца атрымала вымпел за мужнасць і стойкасць у гады Вялікай Айчыннай вайны. Сімвалічна, што гэта прыйшлося на 80-годдзе перамогі. Рэчыца стала другім горадам, які прыняў маштабную акцыю «Марш перамогі». Акцыя «Марш перамогі» працягваецца. Наступным горадам стане Слонім.